Мы так, вельмі так, хутка шчыльна сканчалі мінулы раз. І так практично проскокуємо 13 розділ. Вот. И тем 14 раздел, 14, 15, 16. Давайте, какие у вас по этим питанням, по тем, что засталося незразумелым, и на первом, вот, по 14, 15, 16. Что у вас, потому что это разделы самые такие, вот, они вельми интенсивные, вельми богатые на подзеи, и там может быть вельми шмат чего незразумелого, там вельми шмат незразумелых деталей. Вот что, ці что-нибудь вот вас зауважили, какие-нибудь сувязі, уразило что-нибудь, вот тады, коли ласка, давайте теперь про это поговорим. Можно питание про 13 раздел, про самый конец 13 раздела, там, где бодрствуете, так. Просто русский прочитать, бодрствуете, и это же связано с Гефсиманией. И это вельми звязано. Гэта вельмі добра, што вы заўважылі. Нам абавязкова трэба якраз вот гэтыя там пару вершаў апошніх 35, 37, здаецца, 37 вершы нам трэба абавязкова прачытаць будзе, таму што яны сапраўды даюць такую часовую мапу на то, што будзе адбывацца. Это вы вельмі добра заўважылі. І мы зараз это вот праз хвілінку мы гэта зробім. І это вот яно дае магчымасць подумать, что в принципе все, что говорено в 13 разделе, все неким чином связано с наступными подеями. Потому что вот эти опошние самые слова, которые говорятся вот там в Гефсимании, яны просто тут же вот спрачаюцца. Вот, тому это сапраўды это вельмі важно. Вот, але яшчэ што? Апроч гэтага. Какие-нибудь слова? Там у вас внимание какие-то? Не, они просто такие великие, мы же намагаемся пропустить этот раздел. Ну, 13 мы 13 в принципе пропускаем. Так? Як задавать, мы 13 пропускаем. Мы 13 вот сапраўды вот зараз гэтыя апошнія вершы возьмем, потому что яны нам без іх нам 14 будзе не цэлы. Ну, давайте тогда одразу их прочитаем. 33-37 верши 13 раздела. Будь ласка, прочитайте гарно. Глядите, не спите, и молитесь, бо не ведаете, коли прийде час. Як человек, что выезжающий покинул дом свой, дал слугу своему ладу и кожному свою работу, да загадал вартовнику ли ворот не спать. Дык не спите ж вы, бо не ведаете, коли прийде господар дому, увечары, те ополночи, ці пры пеўнях, ці на раніцы, каб прыйшоўшы неспадзёўкі не знайшоў вас ключы. А што вам кажу? Кажу ўсім, не спіце. Не спіце, не спіцё, чувайце, у кого якія там пераклады будуць. Ну, это все. Чувайце щось? Чувайце, так. Потому что гэта вот не спіцё, гэта адмаўленне сном. Чуванне гэта стан. Это не однокоренное слово, тому чувається ліпше. Але коли вот переклад не спите, так само нам сенс той самый. Тільки що ліпше, конечно, это чувається. З 32-го, давайте 32 ще так само приходимо, саме перше. А обніти ніхто не ведає, ні ангели, що на небі, ні син, а тільки Отець. Ага. От видите, от з чого в Біблії починається все десь цей дискурс про чування. Що про той день ніхто не ведає. Ми про гэта праведання, от бачите, ми бачили спробу знайти знаки у смаковниці, про гэты день доведаться. І от тепер Ісус говорить, що про той день ніхто не ведає. А потім ми будемо бачити, що година прийшла. Потім будемо бачити обнясіння неба, хай ти година не сповниться, так? Хай адыдзе гэтая година. Значить, вот гэта... Зараз вот тут вот у конце 13 раздела вот этим словом Иисуса начинается нагнетание атмосферы. Нагнетание, сгущение. Вот самое великое сгущение, которое потом будет отбываться вот на тягом опошних, все наступные подеи. Вот это день, який прийде, да, вот некий этот день, что это за день прийде, вот оно есть у
У гебрайскай Бібліі гэта разуменне дня Ягве, дня Господа, да? Вот які вот таксама прыйдзе нікому невядома. Давайте мы в яго зазірнем, парочку паглядзім цытатаў, якія могуць стаяць за гэтым маркавым вершам, і якія будуць настрой даваць на гэты дзень Ягве. Давайте мы пачнем відаць Амос 5, 18, 20. А тут писать лучше. Есть, там, Ир, там внизу. Ага. Не такая дорожка. Нет, просто очень Низко отрезали. Можно, конечно, и Исайя 2:12 поглядеть. Можно поглядеть Ярема 46:10. Вот. И можно Наутро и Захара 14:7. Ну, давайте их все почитаем, побачим, что там отбывается. Я нашла Амоса. Давайте Амоса. Горе желающим дня Господня. Для чего вам этот день Господень? Он тьма, а не свет. Тоже, как если бы кто убежал от льва и попался бы ему навстречу медведь, или если бы пришел домой и, перся рукой о стену, и змея ужалила бы его. Разве день Господень не мрак, а свет? Он тьма, и нет в нем сияния. Бачите, яка змрочна ідея, змрочний образ який. Вот это день, коли прийде, день Божий прийде, это страшный день, это болючий день, это темный день. И вот мы идем у темру теперь. Ну давайте далее еще. Давайте Исаию и Ярему. Исаия 2:12, Ярема. День Бог Господа Могутього надиде на кожного покливого і надутого, і на кожного, хто вихваляється. Так. І буде він упокорений. Угу. Так, это снова мы бачим, что это день суду. Ярема 46:10. Бо дзень гэты ў Господа Бога Саваофа ёсць дзень помсты, каб адпомсціць ворагам ягоным, і меж будзе пажыраць, і насыціцца і ўп'ецца крывёю іхняю. Бо гэта Господу Богу Саваофу будзе ахвяраванне у зямлі паўночнай каля ракі Еўфрат. Добре, тут тільки що переклад Саваофа, конечно, ее засюда бентежить, потому что это нормальное слово, свобод, силы, да? Это как бы оно повинно быть перекладенное, а не захованное з оригіналу. Но для нас розницы ніякої нема. И давайте Захара. И будет это один день, Господь только ведая огни. Не будет светла, але холод и год. Не будет это ani день, ani ночь. И вечерней порой будет светло. Угу. Значит, снова вот эта ночь, день, темра, вот, значит, все это снова сюда блыдается. Нам треба пам'ятати, що у нас там потім будуть ці варти відбуватися. Пам'ятаєте, там був, коли Ісус по морю йшов, варти називаються, у нас римская ночь, римский день делятся на 4 варты, еврейские на 3. Марки где за римским. Вот, у его... И что... Вот, поглядите, вот то, что мы прочитали у Марка, вот тут в 13 разделе, когда приходит господар дому, да, вот про господара дому говорок у нас было уже много, у нас господар повстає весь час, у нас господар був той, кого зв'язує, моцний, кого зв'язує і рабує, у нас було перемяніння, коли господар був поставлений на місце. І знову у нас повстає господар, у нас уже новий господар, да, тому що той господар був якби зміщений. І от коли приходить новий господар, ніхто не ведає. І от як він називає 34-й вірш. Да?
35 верш, глядзіце. Увечары, апоўначы, пры пеўнях ці на раніцу. І што мы бачым далей? Вот он называет 4 частки, зноў такі вот як тыя самыя 4 вакты. Паглядзіце, он піша. Ніхто не ведае, прыйдзе ўвечары, поўнач, пеўні, это досвітак, так? Причем пеўні зноў множным ліку, альбо раніца. Тут у нас вот такое пророчество новое, что никто называет эти 4 частки ночью, так? Вся ночь. Пеўні это відавочна то, что звязано с Петром, калі про... Так, вы его знали. Раніца это грубо, калі его до Пілата радують. Так. Вечер. Після вечері, куди яны ідуть в Геціманію, і там відбувається арешт. Так? І опівночі його приводять до Пречесвятая на Санедріон, так? Пречесвятарський суд. Так? Вот все эти частки будут задейничаны. Вот когда у нас раней, як мы бачили, у нас щось вот увечері відбувається. Альбо у неокресленном часі відбувається. Вот праз день, там іншим днем. А тут, поглядите, як густо, вот тягом одной ночи нагруващуються події. І ми бачимо, що сапраўды вот зараз у нас час стискається. Вот коли тады мы шли днями и вечерами, то теперь мы будем вести годинами. И вот он тут, вот у 13 разделе, он про эти годины говорит, каже, что никто не ведае, коли прийде Господар. Вот, и он может прийти увечері, он может прийти опівночі, он может прийти при півнях, может прийти на раніцю. Ну что, идем тогда в 14 раздел, так? Или питание больше нема? Скажите, пожалуйста, вообще вот 13 раздел, это ж как он позиционируется? Вот эти все его пророчества страшные, что, в чем смысл-то? Ну, или да, это тоже гипертексты на какие-то другие тексты? В принципе, это так само гипертекст. Олег это такая апокалиптичная визия. Так? Вот здесь ось. И вот менавіта прыходу гэтага, что будет адбывацца, калі прыйдзе гэты дзень. Вот про этот день мы прочитали только что. Да? Что будет отбываться? Тут бывают всякие катаклизмы, катастрофы. Лжепророки, лжепророки, повстання близких на близких. И вот это и постоянно вот это параллельно стоит эта тема чакання этой годины. Вот коли оно будет, коли вам скажут тут, коли вам скажут тады, коли вам скажут там. Так? И вот это мы с вами казали про то, як знак можете шукати у смаковниці. Якби відбувається чакання, от з гэтага поводу ви можете відчувати, що ті, до кого він говорить, чекають, що щось мусить відбутися, чекають неких перемен. Так? І він говорить знову про ці перемени, про те, що буде відбуватися, як воно буде страшно, і як їх чекати. Ну, такая вот в околе такие апокалиптичные кавалы. И тому мы его, в принципе, мы потому и пропускаем. Нам даем Бога прикидывая, что нам вопрос потребно для оповеду. Коли якимось конкретне питання, то задавайте, а коли ні, ми тоді просто пройдемо далі. От видите, одразу після гэтых згадки про эти 4 частки ночи, ён дае перадых на 2 дні. Праз 2 дні. Але так само вот буде прачування. Праз 2 дні адбываецца свята Пасхі і Праснакоў. Гэта святы такія сур'ёзныя, святы, так само іх нам трэба з вами глянуць, гэтыя святы.
Это, по сути, вот основное. Свято Пресноков семиденное. Это отбывается одразу после Свято Пасхи. И вот все, кто приходит в Иерусалим на Свято Пасхи, вот они в этот час там и знаходятся. Тоді вельми много людей приходить у город, тоді навіть якби межі городу повеличуються, тоді от ті ж такі при городі, ті гори, вони так само виходять у межі городу. От там вельми шмат різних подій відбувається у Єрусалимі, вельми шмат різних звичок. Марк вот так от розпозі по гэтых звичках ускос проходяться, альбо штось навіть перекручує, штось вельми недокладно говорить. Давайте мы одразу глянем, вот, что може, вот, куди він відбувається, що у нас. Перший, другий, первый вірш, глядите, что первые святари и книжники хотели взять хитростью и забить. И казали только не свято. Вот гэта отсылка, мы это так само пропустили, это 12 раздел. Давайте глянем, 12 раздел, 12 вірш, там, где, памятаете, где это приповесть про виноградника, про виноградаров. И так само, вот это так само вот подобная ситуация, вот только там, что в конце 13 раздела он говорит про господара дома, а там он подробязно говорит про господара виноградника, який так само покарає. Так само некий этот день суду будет. Але вот гляньте на 12 раздел, 12 вірш. И старались схватить его, но побоялись народа, ибо поняли, что они, сказал притчу, и оставившие его отошли. Вот яны тады хотели его схопить, але збоялися народу. Вот теперь знову та самая ситуация. Значит, яны хочуть его схопить, але только не в свято. Стає самая причина, что надто много людей. Значит, яны его, вот, задумая его схопить, стали схопить так, как не было заколоту великого. То есть схопить як мога больше тихо. И вот тут вот так само невыразно говорят, только глядите, только вот давайте только не в свято. Вот, значит, мы так само вот сюда связываемся. Так? Далее у нас знову йде Бетанія, який худший за все фиктивный город. И вот глядите, тут некий снова повстає персонаж, Симон Прокажений, у хаті якого Ісус спиняється. Ми пам'ятаємо хату Симона, яка була так само такою базою у Галілеї, але там був Симон Петр. Тут Симон Прокаженого ми пам'ятаємо одного так само з Галілеї, з початку Євангелія. Значить, у нас буде питання, чи це той самий персонаж, що тоді, та якого тоді, який з'явився до його і якого вірою відпустив, так? Ні, не зробивши нічого, де він сказав, хочу очиститися. Пам'ятаєте історію, так? Він сказав, хочу очиститися. Чи це той самий персонаж, тому що інших прокажених у нас немає. Це буде худший за все, що це буде Сябровський дом. Питання у нас буде, що тоді, чому не в цьому домі він буде їсти Пасху. Так? Чому це буде в іншому домі відбуватися? Тобто тут вот у його, вот, якби це некий дом Симона Прокаженого, ми можемо уявити собі, що це некий персонаж, якого Ісус оцелив раніше. Да? И вот далее отбывается вот такая цікавая история. Давайте мы эту историю прочитаем. Вот от 3 до 9 верша. Давайте прочитаем, как нам у свідомості була. И коли был юный в Вифании, у доме Симона Прокаженого, лежал, пришла женщина в астровой посудине мира, с нарду, чистого, каштовного, и разбивши посудину, навела ему на голову. А некоторые обурились и казали помеж собой, навошто вы это марнотравство мира? Бо можно было продать его больше, чем за 300 динаров, и раздать убогим, и докорали ее. А Иисус сказал, покиньте ее,
што їй бентежыце? Яна добры учынак зрабіла дзеля мяне, бо заўсёды убогіх маеце пры сабе, і калі захочаце, можаце ім дапрычыніць, а мяне не заўсёды маеце. Яна зрабіла, што магла, загадзя памазала цела маё на пахаванне. Праўду кажу вам, дзень не будзе абвешчаны добравесці гэтай у цэлым свеце. Сказано будзе памяць пра яе і пра тое, што яна зрабіла. Што у вас працягвае ўвагу гэта гісторыя? Ці якія вы дэталі пазнаеце у гэтай гісторыі? Ну, па-першае, жанчына служыць яму зноў, як тады ў доме Сымона цешчы. Гэта па сутнасці зноў жанчына, якая прыходзіць на некае служэнне. Так, ёсць такое. Пазнаем. Яшчэ што? Грошы з'яўляюцца таксама канкрэтна, ну так далей будзе ўжо, але таксама канкрэтна, ну, нейкі грашовы эквівалент, за колькі яго можна... Добра, і з чым гэта звязана? Што нагадваюць нам гэтыя грошы? 30 серебряников. У нас няма 30 серебряников, Марка. Ёсць, глядзіце, яны за 300 дынараў могуць прадаць гэты алей. То есть алей гэта, што такое 300 дынараў? Згадайце перад першым кармленнем, калі Ісус сказаў, вы іх накарміце. Вучні яму адказваюць, што нам пайсці у мястэчка да дынараў на 200 купіць хлеба на велізарны натоўп. То есть натоўп там, памятаеце, так? Вот этот велізарны натоўп, і на яго хлеб будзе каштаваць 200 дынараў. Значит, гэты алей 300 дынараў. Але гэта одна сувязь. Другая сувязь у нас зусім недавно дынарый быў. Кесаревы. У нас быў это кесаревы дынарый. Зноў. У Мацвея у прыповесці, калі гаспадар наймае работнікаў, у них наймае по дынары за дзень. Значит, дынар гэта дзённая праца. Вот кошт гэтага алею, ну, амаль год, так? Працы. Так? Калі выкіньце выходныя дні, у вас атрымаецца амаль цэлы год працы. Тое, што она на яго вылівае. Яна вылівае, вот гэтыя сувязі мы ўжо бачым. То есть тое, што она робіць, штосьці, ну, неверагодна каштоўнае, да? Это вот один пункт, які мы не можем просто пропустить, что штосьці супер каштоўнае для яго робіць. І пры гэтым, звярніце ўвагу, у яе няма імені. Больш за тое, як Ісус будзе казаць потым, паўсюль, дзе будзе абвяшчацца гэтае добравесце, яна будзе згадвацца, хто яна. Хто яна, што яна будзе? У яе імені няма. Калі у нас паўстаюць імёны, калі не паўстаюць імёны. Давайте знову ту маркавую ту мапу глянем. Памятаеце, мы з вами казалі, што у нас все імёны нейкія значныя. Все імёны нейкім чынам этымалагізуюцца і гавораць альбо пра Ісуса, штосьці, альбо пра тое, што пра нейкія падзеі, які будуць адбывацца. Іншыя персонажы, каго нацеляе, так, яны просто называюцца неяк ну, кшталту прокажённых, так? Один прокажённый, один паралитик, один сухоруки. Жанчына, где у нас были жанчыны, одна была жанчына с кровотечью, и одна была жанчына сірафінікіянка, у якой была дочка, так, и собачки под столом подъедали. И они все значные персонажи, и они не маюць імёнаў. Цешча Петра таксама не мае імені, але яна прывязаная нейкім чынам да Петра, і гэтая жанчына не мае імені. І што яна, яшчэ паглядзіце па Евангеліі, дзе яшчэ, як яшчэ з самого тэксту відаць, што адбываецца. Ну, там
да, имеете? Ну так, Где это мы про имя про женщину. Про женщину. Да? Ну, давайте Ну, сначала... тут говорится, что она помазывает тело для поховання, і потім ми бачимо, що так само жінки приходять після поховання і займаються цими справами. Так, гэта так само, як бы каменчик наперад закінуты, вот гэтым. Але што яна яшчэ робіць з гэтым алеем? Яна яго разбівае свой гэты некае начынне, у якім є гэты каштоўны алей, які каштуе год працы чалавечай. Яна на яго вылівае. То есть яна яго не памазвае, але Ісус сам ужывае гэты тэрмін памазаць, што яна памазала мяне, але яна яго насамрэч не памазала. Яна на яго выліла гэты алей. Што яна гэтым... Гэта адсылка да таго, як караля памазваюць. Гэта адсылка, безумоўна, на памазанне караля. Мы з вами гэта чыталі мінулы раз пра памазанне караля. Давайте яшчэ мы зараз глянем, як адбываюцца памазанні. Прычым абавязкова караля памазвае прарок. Ніколі не жанчына. То есть у жанчыны такой, вот, калі б гэта, зноў-такі, калі б гэта быў нейкі там вот малады чалавек, там ці які-небудзь чалавек прыйшоў іх, это была б адна гісторыя. А так як гэта жанчына, гэта ўжо новая гісторыя. То есть гэта, безумоўна, адсылка, але на поўнае пераварочванне традыцыі. Давайте мы поглядзім, хотя бы, ну, давайте вот, другое королевство. Это, значит, 4-е царство, кого? Русская традиция. 2 королевства, 9:1:3. И можно 1 Самуэля 10:1. Это, значит, 1-е царство. Тогда, так? А пророк Елисей покликал одного из сынов пророка и сказал ему: «Подторожи стёгна свои и возьми эту посудину, залей ему руку свою, и иди в Рамот, у Галааде. Коли прийдеш туди, побачиш його, сина Єзафата, сина Намея, и войшовши, возьмешь его посеред братов его, и уведешь во внутренний покой. И возьмешь посудину залеем, и выйдешь на голову ему, и скажешь: «Это каже Господь, я помощаю тебе на царя Израиля». Ты отчинишь дверь, и утечешь от них без затримки. Бачите, так просто ось які менавіта виливається, просто виливається. Ну давайте ми гэта яшчэ. Самуэль, альбо 1-е царство. Где-то 10:1 я написала. «И взял Самуил посуд залеем, и вылил на голову ягоную, и поцеловал его, и сказал: «Вось Господь помазывает тебе на керовника спадщины своей». Значит, вот тут вот докладно вельмі чуваць, что той, хто помазывае от имени Бога. Гэта не пророк, які помазывае будучага караля на королевство, не свою волю гэта робіць, а Божью волю гэта робіць. Вот, і тое, што мы бачым, прыходзіць жанчына, она робіць дакладна вот то, што мы бачылі в этом ритуале, разбівае это начинне, якім алей просто вылівае на галаву. Яшчэ вот давайте псальм паглядзім, псальм 133:2. Это зноў будзе вот алей на галаве Аарона. Вельмі такі вот літургічны псальм. 133, но альбомом -1, калі расійская традыцыя. Это как драгоценный елей на голове, стекающий на бороду Ааронову, стекающий на твоей одежды. Бачите, объем який алею на Аарона было вылито, и аж так по бороде тече до краев оправки. Так это сапраўды объем алею серьезных, это не пензликом. І яшчэ так само вот хтосьці вельмі паважаны, вот такі вот самой такой великой вагою, так само може бути помазаний. Вот давайте глянем Псалм 23:5. Ты приготовил передо мною трапезу и еду врагов моих, мастил елеем голову мою, чаша моя преисполнена.
той, хто запрошений гость, шановний гость. Якому все, і до речі, той, що тут от чара згадується повне, так само от нам важливо буде вчитися. Значить, щось от ця жінка робить такого плану, так? Вона його, то, що вона робить діянням, воно нагадує помазання на короля. Але Ісус говорить, вона помазала мене на смерть. Причому, поглядите, як вона ще олей прив'язаний мирра, так і нардовий, чистий. Так, от, як ви бачили, що це справді максимально коштовний, максимально дорогий матеріал. Це персидське слово, це нардове, ну, про яку велику якість олею говорить. І одразу яка реакція на це? Вот мы привыкли по ходе тексту, коли Ісус щось робить, і реакція нерозуміння на його. От ми зараз бачимо таку саму історію. Да? Жінка це робить, і починається нерозуміння. І от тут поглядите, як вона пригожа встає у контраст з Євоними учнями. Больш за то. Где вот мы бачили, как Иисус его хвалил. Так, вот, помните, это два персонажа, два человека, вот параллельные истории, які зрозуміли ягонну зміну приказанню або закону. Так? Він робить делікатну зміну, чоловік його розуміє, і Ісус ухваляє. Але вот так вот хвалить, як він її хвалить, це, по сутності, один раз. На весь текст. Такое серьезное такое ухваление деяния. И поглядите, який контракт з апостолами. Апостоли що не зроблять? Учні вони що не зроблять? Все не туди. Яни не розуміють Ісуса, Ісус якби ось їм перечить, а не перечить йому, і от тут, значить, з цієї жінки. Так, от на жінку відбувається атака. І Ісус говорить таку вельми велику промову, її надбиваючи. І таким чином, навіщо він говорить «тіло моє на похованні», так? От уявіть собі у цьому домі серед цих людей. Ну ладно, там вот люди обураються, що вона розбила такі дорогі олії, вилила на його. А він заявляє, що вона на похованні моє тіло помазала. Тобто він от зараз абсолютно ясно предсказывая худкую смерть. Абсолютно нечекано, абсолютно посеред нічого. От, заправду, там вот такий конфлікт повстає, такий побутовий. Нам про марнотравство говорка йде. А ён говорить про те, що поховання моє буде. І поглядите, як це ніхто не коментує. Ніяк, от на це ніякої реакції немає. Тобто воно якби пропадає у этой все равно этой історії марнотравства. Так, що як це так, вона такое зробила. І от контраст дорогое, бедное, так, що яны пропонували, ті, хто навокал, продати, добре було б, розумно було б зробити, продати і поглядіти, як куди спожити, так? Яка у них ідея була, тому що коли його продати, спожити можна на самі різні речі. Бо ми вже бачили, що вони чекають, що Ісус прийде і стане королем. І вони хочуть сидіти його по правій лівій руці. Тобто можна було б там на справу ці гроші пустити. Їх ні, у них така от, бачите, вони кидають одразу такі високородні якби закид, що можна ж от бідних було б яким чином удобрить, так, зробити щось добре для бідних. І от на що Ісус їм говорить, що бідних завсюди маєте з собою, а мене не завсюди маєте з собою. І от так само вони ніяк це не коментують. Так само така сама по собі вельми важна фраза. І з обох боків, з того боку, що бідних завсюди маєте з собою. Тобто тут вам такий от якби соціальний розклад. Бедные завсёды были,
ёсць і будуць. І вы і паглядзіце, і калі вы хочаце, вы заўсёды можаце рабіць добрае для бедных. Вот у вас ёсць бедныя, хочаце каму-небудзь зрабіць добрае, учора, сёння, заўтра, праз 2000 гадоў, калі ласка, вот это у вас заўсёды ёсць. Вот гэтая опцыя. І мы маем гэта. Давайте вот мы гэта таксама паглядзім Другазаконне 15:11 на гэты пункт. Ибо нищие всегда будут среди земли твоей. Потому я повелеваю тебе, отверзай руку твою брату твоему, бедному твоему и нищему твоему на земле твоей. Вот бачите, гэта вот Ісус паўтарае, што бедныя заўсёды былі, ёсць і будуць. Ну і вот калі ласка, вот ёсць, у вас ёсць загад, вельмі дакладна прапісаны, рабіце добрае бяднейшаму свайму, хто побач з вами, і гэта у вас опцыя пастаянная, кожны дзень. А далей вот і што? І вот зноў, куды глядзяць яны і куды глядзіць гэтая жанчына. Вот это вот контраст, што тое, што зрабіла яна зрабіла тое, што належыць. І вот тут далей вельмі цікавае слово. Яны, вот вы прачыталі, яна зрабіла, як вы прачыталі там у перакладзе, яна зрабіла, што мусіла, так? Вот поглядите, что у вас в перекладах 8 верш. Что могла. Что могла. Какие же переклады есть? Не на доброе дело зрабіла. 8 верш. Что мела. Что мела. Значит, яна зрабіла, что мела, яна зрабіла, что могла, и какие же варианты? Яна что могла зрабіла. Что могла зрабіла. Угу. Тут... Вельмі дзіўнае слово. Яна зрабіла. Там, конечно, и зрабіла само, это важное вельмі дзеяслово, потому что это поэо, дзеяслово назначае заўсёды вот, ну, штосьці вот новое стварыць, зрабіць, да? Адкуль у нас слово поэзия пайшло. Грецкага поэо рабіць просто. Так? Але яна зрабіла коэсто. Это лепш за ўсё перакласці, лепш за ўсё зразумець, не лепш за ўсё зразумець, а лепш за ўсё перакласці. Лучше дакладна перакласці, што мелася быць. Глядзіце самі. То есть як бы не тое, што яна сама, вот, ну, што могла, то і зрабіла. Вот яна сама сабе подумала, што магу, то зраблю. Нет. Она зрабіла, што мелася быць. То есть незалежно от того, что ведала яна, не ведала, хотела, не хотела, яна зрабіла тое, што не могло не быць зробленым. Вось у чым рэч. Гэта можа быць, это вельмі по-рознаму все тлумачаць, вельмі по-рознаму это можна зразумець, што маецца на ўвазе. Ці гэта сапраўды яна вот, як бы свядома ацаніла сітуацыю і зрабіла самае правільнае. Ці то сапраўды яна просто была вот некай прыладай того, что мусила адбыцца. А можем быть гэта сэндвичем з образом Иуды, тем больше, что они так, ну, стоять 8 верш, 10 верш, калі ён таксама просто, ну, у іншы, да, яна зрабіла як бы добра, а ён таксама зрабіў тое, што мусіць адбыцца, але, ну, уже со знаком адмовы. Тое, што мелася быць. Тое, што ён таксама зрабіў. Тое, што мелася быць. Вот гэта вы вельмі добра заўважаеце вот на тым, што мелася быць, тое будзе зроблена. Вот што называецца хочаш не хочаш, яно будзе зроблена. То есть тут як вот некі такі дэтэрмінізм устае, якога так вот мы не бачылі па Евангеліі, але вот тут, што мелася адбыцца, так? Што мусіла здарыцца, тое яна зрабіла. Как бы тое, што было задумано, так? І вот тады што яна зрабіла? Таму што калі ён гаворыць, што яна яго памазала на пахаванне, то есть, значит, памятаеце, што памазаны,
по-єврайську помазаний, по-грецьку і по-єврайську як помазаний? Христос по-грецьку і Месія по-єврайську. Значить, яна, по сутності, от що яна робить? Яна стверджає його Христом у смерті. Паводле того, що Ісус коментує. Так, яна мене помазала, якби зробила мене Христом на поховання, на смерть. І от у нас потім повстане питання, пам'ятаєте, у нас слово Христос не вчить, але слово Христос звучало у отказі Петра, що учні думають про його, і потім Христос провчить на Санедріоні. Питання, це ти Христос. Так? І у Ісуса така буде різна реакція на ці речі. І от тут от зараз це не називається, але яна помазала мене на поховання. Спробуйте это оценить. Она его, это не просто якби вот тело, якое мажется олейками в деле бальзамования. От з чим жанчини прийшли, от то, що ви згадали, жанчини у 16 розділі, на самому початку йдуть олейками помазати його ненавіто, як його належним чином поховати. Яна робить інше, яна виливає на його олій, тобто вона робить з його помазанника, по-єврайську Месію, по-грецьку Христа. Одночасово рихтуючи на поховання. І от таким чином, от це питання, яке Петр каже, що ти Христос, потім буде питання, по-єврайську Петр каже, ти Месія. Значить, що розуміють учні, ми це побачили за тих спречок Месії. Так? Вони розуміють Месія, це помазаний король, який прийде і візьме своє владарство, прогонить римлянам, перш-наперш, саме головна задача. В Санедріоні перший святар зовсім по-іншому його спитається. Його спитається, це ти Христос, син благословеного. Так? Вельми дивна форма, яка вже абсолютно ніде не зустрічається, ні в єврейській Біблії, ні в Новому заповіті, це тільки у Маркова бачимо. Так якби то это титул Бога, то это вот такое, что такое мы нигде этого титула больше не бачимо, сын благословенного. То есть там інше розуміння Христа. А Ісус вот тут вот зараз говорить розуміння Христа. Яна мене помазала на поховання. То есть яна мене назвала Христом у похованні, Христом у смерти. Не Христом королем, не там, Христом апокаліптичним, ці есхатологічним хочуть, так? Христом есхатологічним, який стоїть, так? А Христом у смерті. Ну, тобто це такий надзвичай важний момент. І далі він говорить, що справді підтверджує цю думку, повсюль, де буде ця історія розказуватися, повсюль буде згадка про її. І от як ми з вами перед тим казали, що згадки про її не буде, але буде те, що вона зробила, от це ось. Тобто згадка буде, що буде обмірковуватися. Буде обмірковуватися якраз те, що він Христос у смерті. І от це ось повсюль, де буде це Євангеліє, це добре вісті проповідуватися, її учинок буде згадуватися. Не вона сама, якби ось не вона як персонаж, а буде згадуватися те, що вона ствердила. Значить, знову закидається камінь уже вельми далеко наперед. Бачите, про що я кажу, так? І от гэтым починається такі от яна, єйне вот это розпознавання Ісуса буде потім от, завершене, підкоплене у 15 розділі Сотника. Який скаже, це чоловік, Сын Божий. Так, вот это от Яє до Сотника, вот такі от так само свой кавалок Ісусової ідентичності. І от, як ви зауважили, імгненно після Яє Юда.
вот только Иисус сказал все про эту женщину, одразу для Юды это сигнал. Потому що тут от раптом нічого ніяк не тлумачиться, ніякої реакції нікого на те, що сказав Ісус, про поховання, про обвящення гэтага добровестия, якого добровестия, якое обвящення. Тобто він говорить слово, яке відовочно в этой ситуації не можуть бути зрозумілими. Але ніякої згадки на те, що ми його перепитували. Ну, ми бачимо, що вся Єрусалимська частка, этих реакций нема. Вот он сказал, вот кинул слово, и не сказал. Так, и никто это больше поміж собою не обмірковує. І одразу Юда, званий Іскаріотом, нагадується нам, що це той самий з 12. Про Юду з 12 так само було сказано той, хто що зробив. У 3 розділі. Не предаст. Що у Марка? Вот 3 раздел. И в который и предал его. Это переклад. А ми з вами казали, той, який видав його. Той, який його видав. І він тоді про його нагадує, як тепер ми пам'ятали, що нам тоді було, от той камінчик був закинутий сюди. Тоді. Там вони просто перелічаються імени, і про Юду сказано той, який його видав. Так? І от тепер ми вже этого Петра каменчик, так? Каменек. Теперь мы его знаходим тут. Вот он каже про Юду. Знов таки, чому Юда? Бо імена, як ми бачили, у Марка сенсові, більшість його імен не історичні, а менавіто ось, які створюють той образ, причому імена і географічні назви разом. І то, і другое створюють, там, узмацняють образ, там, ну, такі вот щось попередничають з некому образу. І то, що Юда не історичний персонаж, многие про это говорят, підтверджується тим, що Павло ніколи про Юду не згадує. Павло писав раніше за Марка, як ми пам'ятаємо. Так? От Павло писав конец 40-х, 50-х годів. 10-ті роки, в особливості. І Павло з апостолами сперечається. І він весь час говорить про 12. Значить, що, і от він і там шмат говорить про там розуміння, нерозуміння, але у Павла завсюди 12 цельна. Значить, таким чином ніякого відпадіння у Павлової свідомості не було. Тому що Павло історичний персонаж, і от, на кого ми вельми часто опираємося, щоб розібратися, що відбувалося. Чому Юда? Тому що Юда – це вельми важне ім'я. Юда – це знову таки один з Якубових синів, який дав ім'я одному з основних племен, і країна Юдея, півдньова частка, там, де Єрусалим. Ну і потім, як ми пам'ятаємо, потім і релігія, так названа. Так? Юда – це вельми важний персонаж. І може бути, що знов таки це ось на Юдею яким чином асоціація, алітерація, так, некий намек на Юдею. Юдея и Галилея, вот тут у нас в этой истории есть Юдея, есть Галилея. Юдея, по взаимодочинению Юдеи и Галилеи, мы с вами уже разбирали, Галилея это завсюду то, что как бы трошечку притягнуто до Юдеи. Центр веры, основа и политичная, и религийная, и культурная, это Юдея с центром в Иерусалиме. Вот эту веру одинакового Яхве несе на себе Юдея. А Израиль, якого на той час уже нема, там, де є Галілея, галілейська частка, це і інша культурна, і інша релігійна, але якою релігія злучена з Єрусалимом. Ми про це з вами говорили, так? І у Ісуса Галілея – це така вот хатня частка,
паводле Юдэі Галілея это якраз таки такая вельмі нам другасная, правінцыйная. У самім нашым аповедзе мы бачылі, што Галілея, паўночная частка, гэта святлейшая, дабрэйшая, Юдэя частка змрочная. Галілея гэта пад'ём на гару, Юдэя гэта спуск з гары, у цемру. Прычым пад'ём-спуск это таксама святло-цемра. Так? Максімальнае святло у нас адбываецца на гары перамянення. Там, дзе вот гэтыя белыя бліскучыя строгі Ісуса, якія валюшнік не можа здабыць сабе на зямлі. Можа быць, зноў такі з гэтым звязана. Можа быць, не. Можа быць, увогуле не варта спекуляваць, але зноў такі Юда это вельмі важны персонаж у єврейській традиції. Гэта не, вот, імя не будзе у нас випадковым. Так? І Юда, які яго павінен выдаць. Сама по сабе гісторыя, скажем, зноў-такі, вот адкуль бярэцца гэтая гісторыя, што Юда яго павінен выдаць. Паглядзіце, як у Марка гэта все гучыць. І пайшоў Юда Іскарыёт, адзін з 12, да першасвятарока выдаць яго. А яны, пачуўшы, узрадаваліся і абяцалі даць яму срэбранікі. І ён намышляў, як быў зручны час выдаць яго. А якая мэта у Юды, нам не гаворыцца. З якой прычыны Юда хоча яго выдаць. Юда не шукае грошы, от як ён шукае там у іншых тэкстах. Так? У Марка Юда не шукае грошы. Мы памятаем, што там розныя Евангелі пра Юду розныя расказваюць, што ён быў скарбнікам 12, так? Менавіта грашыма клапаціўся. У нас гэтага нічога няма. У нас Юда быў адзін раз названы ў 3 раздзеле сярод усёй 12. З усёй 12 у нас падкрэсліваюцца толькі Пётр, Якуб і Ян, прычым Пётра штосьці гавора заўсім. І вот зараз у нас Юда набывае самастойны характар. Гэта вельмі складаны, сам по сабе складаны персонаж, складаныя гісторыі, звязаныя з Юдам. Давайте вот зараз просто уже про Юду заговорили, давайте згадаем, что у нас Юда робит, где у нас Юда еще там стоит у истории. Ён яго цалуе. Ён, па сутнасці, паўстае двойчы. Так? Вось тут вот ён пайшоў, і потым ён прыйшоў. Ён з'яўляецца у Гецімані падчас Ісусавай малітвы, і ён прыходзіць і прыводзіць з сабою натоўп. Ён яго, прычым, там не проста цалуе, там слова грэцкае, яно азначае такі вельмі пяшчотны пацалунок. Вельмі такі вось душэўны пацалунок. Ну і гаворыць з тым, хто з'ем, каго я пацалую, таго і бярэце. Наконт выдаць, што Юда, які яго выдаў, у нас яшчэ одна гісторыя падчас апошняй вячэры. Давайте мы просто вот хотя бы зазернем, так? Сюда, и потом еще туда вернемся. Вот давайте тут 18 верш и 19 верш, и можно и 20, 18, 19, 20, давайте прочитаем. И як сядзелі яны за столом, ды елі, Ісус сказаў: «Запраўды кажу вам, адзін з вас, што есть са мною, прадасць мяне». Яны ж пачалі сумаваць, ды адзін праз аднаго казаць да яго: «Ці не я?» І другі: «Ці не я?» Ён жа, адказваючы, сказаў ім: «Адзін з 12, што мачае са мною ў місе». Ну все, пакуль што нам гэтага дастаткова. Потым да гэтай гісторыі яшчэ вернемся, але вот давайте цяпер просто пра Юду. Паглядзіце на рэакцыю вучня. Ён кажа: «Адзін з вас, які прадасць мяне». Ён не называе Юду. Ён не кажа хто. Як яны рэагуюць? Сумненне. Сумняюцца, што ці не я гэта зраблю. Кожны з іх думае, што гэта ён можа быць. Вот з чым гэта можа быць звязана, падумайце. Вот паглядзіце, калі потым вот Ісус тут же Пётру кажа, што ты здрадзіш мне, як Пётр рэагуе? Не зражу. Не в жизнь.
Ніколі не може такого бути. А вот тут, поглядите, яка зовсім інша реакція. Вони сумують, але кожен з них думає, що може гэта ён. От коли гаворка йде про здраду, от про Петра, так? Петр категорично адмаўляе нават магчымасць того, што гэта можа здарыцца. І пры тым, што ён потым гэта робіць. Тут яны, ніхто не адмаўляецца, просто дзівяцца, што можа гэта я. Значыць, гэта штосьці такое, што яны кожны з іх, в прынцыпе, можа прыняць як магчымае для сябе. От як тая жанчына робіць тое, што мусіць адбыцца, так? То есть штосьці, што мусіць адбыцца, і кожны гатовы. Яны смуткуюць, яны не хочуць, але кожны гатовы взяць на сябе гэтую ролю. Бачыце, яка дзіўная рэч адбываецца. От, смотрите, у нас в розных Евангелиях по-розному Юда проходит. Там явно мы бачим, что у его вошел шатан. И вот там докладно вот эта сувязь Маркового шатана, який постоянно присутний у Евангелии. Он злучается с Юдом там неким образом. У Матвея, у Луки там знов-таки дальнейшая история Юда рассказывается. Тут истории ніякой нема. Вот по сутности вся история. Юда вийшов і пішов до перших святеров. Ісус сказав, що один з вас видасть мене. І потім Юда прийшов і його піщотно поцілував. Значить, от накольки, скажем так, от гэты злий гэты учинок, так? Ці гэта сапраўды штосьці вот у рэчышча нікознага. Вот. Мы про гэта много говорили на ранейшых наших гутарках. Потому что гэта так само про спрэчкі пра ролі Юды вельмі вялікія вядуцца. І адкуль увогуле гэты персонаж бярэцца. Ну, мы ведаем все, што далей у цягам наступных тысячаў гадоў, паўтарох прыкладна тысячаў гадоў, калі ўжо традыцыя вельмі добра замацавалася, Юда быў абсалютна дэманізаваны. Так? І Юда стаўся сінонімам здрады. Мы это ведаем, что просто Юда это здрадник, это тот, кто робит то, что абсолютно не мусит быть зраджаным. При том, что там так само еще дойдзе паглядзім, потому что про эту здраду поцелунками это есть у гебрайской Библии так само. Есть это момент. Але ён, а так як ён рассказывается у Евангелии, он таки іншы. И сам гэты термин «выданы», які Марка говорит, так? Значит, что вот это знов-таки то, что передається одно другому, вот это так само некое наканування в этом есть. Можно тут экспозиционное питание? Иисус не ховается. Он не утайный, не то, что там не агент працуе, да, пришедший в Иерусалим. Яго, хутчэй за ўсё, ты ж першы святых, яго хутчэй за ўсё ведаюць у твары, ведаюць, як ён выглядае. І тут такое, тут паўстае такая некая для мяне дзіўная рэч, калі мы можам зразумець, што і раптам пачынаецца, што яго трэба, нейкі такі шпіёнскі дэтэктыў, што яго трэба выдаць і указаць, не ідэнтыфікаваць яго трэба. Гэта таксама вельмі важны момант, што вы кажаце, што гэты момант пацвярджае абсурднасць той сітуацыі, якую мы сабе стварылі культуралагічна. Што сапраўды это Юда пацалункам выдае на смерць таго, каго прыходзяць тыя, хто яго і так ведае. Што там, безумоўна, можна казаць, што там слугі прыходзяць браць, не самі же святары, там не самі. Притым заўважце, што хто прыходзіць браць, значит, некія ідуць ад офіса першасвятара. Ідуць яго браць. Мы пра іх згадваем, это з садукейскіх офісаў, так? Там дзе спрачаюць. Гэтыя персонажы ідуць яго браць. Слугі могуць яго не ведаць, але там ідзе вялікі натоўп. І гэты натоўп мы потым зноў-такі з вами да гэтага яшчэ падыдзем, але зноў-такі уявіце проста сабе, візуалізуйце гэту карціну. Як перад гарой перамянення, там вакол яго натоўпе звычайна много-много ягоных вучняў, ён трох бярэ з сабою, падымаецца з імі на гару, потым спускаецца, і там уже нейкая свая гісторыя, таму што пакуль Ісуса з Петром, Якубам і Янам няма,
яны жывуць нейкім сваім жыццём. Вот зараз гэта будзе гісторыя паралельная перамяненню. Нам трэба будзе пабачыць таксама гэту паралель. Значит, таксама ён бярэ Якуба, Яна і Петра, астатнія застаюцца на месцы, і таксама жывуць сваім жыццём. І калі ідзе Юда, раптам з ніадкуль з'яўляецца Юда, для іх ніадкуль, за ім ідзе гэты натоўп. То есть у гэтым натоўпе будуць і тыя, хто прыйшоў яго браць, ну і тыя, хто жыў сваім жыццём, пакуль яго не было, тыя, каго не взяў з сабою. Яны все туды ідуць. Так што сапраўды ён цэнтральны персанаж, ён усім вядомы. Яго ніхто ні з кім зблытаць не можа. І Юда не гаворыць, што каго я ідэнтыфікую, што ён кажа, каго я пацалую, таго бярыце. Гэта нам гаворыць пра тое, што сапраўды гэтая гісторыя не настолькі адназначная, як мы прывучыліся на яе глядзець, на роля Юды. Мы, як я кажу, што гэта сапраўды абмяркоўвалася вельмі многа пра ўсе Евангеліі, пра усе Евангеліі прачытваўся гэты вобраз, там, дзе Ісус гаворыць Юду, дружа, ідзі рабі тое, што мусіш. Тут у нас гэтага няма, тут у Марка мінімалістычная гісторія, звычайна. Юда завецца сябрам, і Юда яго, опять же, пяшчотна цалуе, то есть Юда не вораг Ісусу. З гэтага мы бачым, што Юда не вораг Ісусу. Юда робіць, як гэта жанчына, з якой ён пастаўлены в апазіцыю адна за адным, жанчына зрабіла тое, што мусіла быць зроблена, што мусіла адбыцца. І адразу Юда ідзе і робіць тое, што мусіць адбыцца. Пры тым, што ён выходзіць, ніяк не каментуецца, што іншыя думаюць, але потым, калі яны ўсе разам за сталом, адзін з 12, Юда за сталом, все за сталом, кожны з 12 гатовы быць гэтым чалавекам, тым, хто выдасць Ісуса. Значит, тут ідзе некая, мусіць, нам такі гаворка пра гэта выдаванне на ахвяру. Некае ахвярапрынашэнне, якое ім не хочацца, каб яно было, тым не менш, яны разумеюць, што гэта дзесьці нават гонар быць тым, хто выдасць. Як зноў-такі з тэксту чыстую мусіць быць рука першасвятара, які прыносіць ахвяру. То есть гэта некая першасвятарная функцыя ахвярапрынашэння. І мы пра гэта згадвалі, я вам прынесла сёння Евангелие Юды. В двух словах, мы просто пыталіся не раз і не два, яшчэ в двух словах пра яго скажем. Можете глянуть какой, что это 2006 года, это официальный текст. Это была вельми великая сенсация 2006 года, потому что Евангелие Юды докладно не паўставала о некие там цьмяныя згадкі, может, были, але докладно, что есть такое Евангелие Юды, бы никто не шукал. И оно у Египте было знойдено, это конкретно это манускрипт, кодекс. Памятаете, что такое кодекс, да? В книжном выгляде, аркуши сшитые поміж собой. Кодекс 4 столетия на коптской мове. У нас памятаете, колись мы с вами говорили там колькі годов тому про гностичные Евангелие, и гностичные тексты, которые у Египте, у Наг-Хамаде были откопаны в 57 году, 20 столетия. У Египта, переважно 4 столетия. Что отбылось в 4 столетии, когда усталявалася церква, и церква перестала быть переследована. В Египте, зрештою, там свое христианство развивалось. Але церква, яка усталявалася у Римской империи, уже вельми докладно, после 325 года, докладно развела, что правильное, что неправильное. И гностицизм был отринутый у неправильное, и отдаденное анатоме. У Египте гностицизм был вельми популярный, зрештою, не только у Египте, а потом еще праз все першие століття такая была скразны учение религии, тип религии. Потому что
что был это и был христианский гностицизм, был у юдаизме свой гностицизм, у персов свой зороастрийский гностицизм, але это как бы свой погляд на свет, свое бачення. І у Єгипті так само, коли туди прийшла заборона на не православные, так? Православные з грецького слова ортодоксія, так? В сенсі з православ'ям як конфесії нічого немає. Неправильные тексты у монастырах, у яких були ці книги, була опція або їх знищити, це всі неправильні книги, що від їх і потребувалося церквою, або їх сховати до лепших часов. Раптом коли-небудь буде можна, так, зробити такий свій закритий фонд. І їх, подобно, що їх закопали. А у Єгипті, де ідеальна кліматична ситуація для заховування всього на довгі століття і тисячоліття, воно і заховується. І у 20 столітті, в 57 році, там раніше вспливали різні, про Євангелія Томаша ми недавно з вами казали, різні тексти вспливали в Єгипті, потім в 57 році таких, це цілий клад, можна сказати, знайдено гностичних текстів, які так само, ми вже так більш собі уявляємо такого монастиря. І от десь в Єгипті у самому кінці 20-го століття, в кінці 80-х років, всплило це Євангеліє Юди. Там його, я не буду зараз на этом спиняться, тому що це своя детективна історія, як це Євангеліє Юди потрапило у наш світ, у нашу свідомість. Але це одно з апокрифічних Євангелій, з тих Євангелій, які не війшли в канон, хоча за все другого століття, грецький текст другого століття, і ми його маємо у коптській перекладі копії 4 століття. І в этом тексте Юда центральный персонаж. Юда, там є знову такий момент, який ми маємо у Марка, коли Ісус питається, за кого вони його тримають. Вони йому говорять різні відкази, і коли Юда дає свій відказ, Ісус його виводить на вулицю особливо від інших і показує йому зорне небо і говорить, що він бачиш вот такі зори в небі, твоя найярчайша і буде вести інших. Але на землі ти будеш викляти. І говорить йому про те, що Юда мусить його видати на укрижування, Юда перечить, він не хоче, на що Ісус йому каже, тут така ярка гностична риса, каже, не бойся, ти видаси чоловіка, у якого я промовлю. У гностиків це матеріальне і духовне вельми моцно відрізняються. Різний світ. Тобто, ти видаси тільки матеріального чоловіка, у якого я заправдна промовлю. І на цьому Євангеліє скончається. Але там Юда вот такий виновито самый близкий до Ісуса персонаж. Воно, конечно, збурило вельми моцно. Академічний світ і неакадемічний світ, і вельми много було різних знову та тема повстала, яка десь може там от 15-16 століття вона повстала постійно ця тема, що Юда зробив і навіщо він це зробив, що це можна було розбігати. Ця думка не завжди була, що те, що Юда робить, він робить це, видає Ісуса на оферу. Це коли Ісус просто схоплений ворогами, це одна історія, просто схоплений, от як він там говорить, як на розбойника ви на мене вийшли. Це одна ситуація. І тоді от в этом огульном контексте вот з этой замяшчальной, избавляльной офяры Ісуса, это зовсім не та історія, як на цій історії буде, коли його видає той, хто подрихтований, той, хто ведає, що він мусить бути виданий. Тобто видає його хтось зі своїх. Ну, ми не будемо з вами на этом настоювати, але просто вот подумайте, що це у Марка виглядає таким чином. У Марка Юда не ворог Ісусу. От, і глядіться за тими сребрениками, там потім ми будемо бачити історію подрив'язаними сребрениками, і що Юда пошкодував, і побіг там вертатися. Там вот розгортується свой мідраш на эту історію. У Марка ніякого мідрашу немає. У Марка
ёсць толькі вот гэтыя 3 пункты. Юда імгненна пасля таго, як жанчына вылівае на Ісуса гэты алей памазання, Юда ідзе люстэркавую справу рабіць, так? Люстэркавую справу, але гэтак жа неабходна тое, што робіць жанчына. То есть жанчына дае ему сігнал. Потым другі пункт, это калі кожны з вучняў, мы бачым, што кожны з вучняў гатовы взяць на сябе гэтую ролю, не хочучы. І потым мы бачым, што калі Юда прыходзіць, ён таксама выражае Ісусу сваю любоў. Вот гэта вот мы гэтыя 3 пункты у Марка мы бачым. Прыйшоў час да ахвяры. Ну тут гэта дзесьці вось в этих обертонах, ідзе, такі час ахвяры, так? Тому што у тэксце гэтага няма. Але ў тэксце мы бачым, што Юда робіць тое, што мусіць рабіць. Марк сам не разумеў, і таму мы нідзе не бачым здрады у Марка. Мы бачым выдаваць. Ён его выдае з рук у рукі. Аддае. Ён робіцца пасярэднікам. Ён таксама яшчэ змякчае гэты сам гэты удар пераходу ў рук ворага. Такі транзіт нейкі робіць. Выдаваць і адрекацца. Розныя. Это Пётр выракаецца. Пётр выракаецца. Так. Там вот гэтае улюбёнае это дзеяслоў скандалізу будзе. Юда выдае гэта дзеяслоў, які азначае менавіта, да, як вы можаце, а яшчэ ён ужываецца перадаць, так, перадаць ад дыапазон, спектр сэнсу, ад выдаць на пошце пасылку па квітанцыі, да перадаць традыцыю. Таксама гэтым жа дзеясловам будзе перадавацца, перадаваць. Это трансмиссия, традиция, это так само будет передача. Значит, это зрозумело, так? Ну, то есть вот в 21 стихе, где он говорит, горе человеку, тому человеку, который... Горе тому человеку. Который его предаст. То есть это не про Иуду. Про Иуду. Почему не про Иуду? Про Иуду. Нет. Так Иуда получается... Да. Тут глядите, тут... Лучше бы тому человеку не родиться. Да. Потому что это такой же крыш. Это про Иуду. Это про Иуду. Тут говорится как про предателя, а не того, кто... Нет. Это, згадайте вот эту... Это складано, безумовно, но однозначно все равно ничего не потлумачим. Нават спрабаваць не будзем, але згадайце, як у Евангелія Юды гэта распісваецца, так? У Евангелія Юда не хоча, і Ісус яму кажа, ты будзеш выкляты на зямлі. Хаця твоя зорка будзе праводнай зоркай для астатніх. Ну, а отсюда из 21 стих получается, что ты и на небе тоже этот предатель будет. Нет, даже инший слов Сын Человечий. То есть тут речь идет про Сына Божьего. Вот Сын Божий выдается на ахвяру, а Сына Человечего это совсем иншая речь. То есть нельзя предавать Сына Человечего, а для Сына Божьего это путь, который уже заранее ведомый. И просто Иуда выдає его, потому что это згаданий було зарані. Але не Сина Чоловічого, а Сина Божого. Тут глядите, тут знов таки мы можем брать под увагу тое, что як и жанчына, так и Иуда, незалежно от своих внутренних мотиваций, робят тое, что мусять. Вимушено. Так. Ну, что маю на увазі жанчына, мотивація жанчыны, мы не ведаем. Жанчына не може помазать короля. Не може, этого просто не може бути. Але тим не менше, вона це робить. Тобто вона робить одно, от як звичайно ми у Марка маємо, так? Люди говорять, думають, що говорять одно, а насамрэч вони говорять другое. Вони думають, що вони кпять з Ісуса, насамрэч вони його уславляють.
яна думае, што яна робіць некае яму ахвяраванне, так? А насамрэч, што яна яму робіць? Яна, па-першае, яго робіць яму гэтае памазанне на караля, па-другое, самае галоўнае, яна яго робіць Христову смерці. Юды можа быць, в прынцыпе, тое самае. То есть матывацыі юды мы не ведаем. Што калі ў юды, напрыклад, вы можете дапусціць, што ў юды была кепская матывацыя, так? Вы можете гэта дапусціць. Але тое, што юда сам по сабе Иисусу не ворог, мы гэта таксама бачым. Ну, я вот именно про то, что про отношение Иисуса к Иуде. В 21 стихе он как бы говорит, что он плохой, что он кажешь, нет. А в Евангелии... Он не кажет, что он кепский, он кажет город тому человеку. Ну, чтобы не сказать город, это вельми кепский лёс, менавіта. Это надзвычай кепский лёс у человека. Это не значит, что если человек... про судьбу, то согласна. Да. І воно може бути, знов таки, так як Марк говорить, це може прогучати і одно, і друге, і третє, і ще десяте. І ввогуле це знов таки може бути адресовано шатану. Тобто це різні речі. От він весь час говориться на різних узроях. Але він виразно говорить, що ворог тому чоловік. Ворог. Це не значить, що той чоловік ворог. Так? А той чоловік от, надзвичай нещасливий, незайздросний лёс має. І лепей йому було б не родитися. Вот лепей ему было бы не родиться, згадайте, мы тогда пропустили с вами там весь конец 9 раздела, коли у Иисуса такий великий дискурс, коли там твоя рука спокушає тебе, коли воко твое спокушає тебе, коли нога твоя спокушає тебе, да, вот там все это скандализу, все это. Вот лепей тебе это отсять и без его исти. Вот коли у чимсти есть проблема, то лепей отсять. А тут он говорит, лепей было бы ему не родиться, или как он не родился, ну таки не вспомнилось бы то, что мусит вспомниться. То есть тут можете сказать, вот як вы побачили, что он якби его негативно характеризує, а вы можете побачить, что он вельми вот его шкодує. Да. А может быть и так, и так. Это может быть на разных уровнях. Это все вот это шматслойные тексты. Шматслойные эссенции у Марка. И это все может быть закладено в одного вот. Вот вернемся крышечку ранее, потому что тут мы только вот про самый момент. Давайте. Юда сышоў, ну, у первый день. Давайте от 12-го. Ну, 12-го до... пропустил уже то, что мы сделали. Давайте попали 12 до 17. Первый день опресника, когда заклали пасхального агнца, говорят ему ученики его: где хочешь есть Пасху? Мы пойдем и приготовим. И посылают двух из учеников своих и говорит им: пойдите в город, и встретится вам человек, несущий кувшин воды. Последуйте за ним. И куда он войдет, скажите хозяину дома того: учитель говорит, где комната, в которой мне есть Пасху с учениками моими. И он покажет вам горницу, большую, усланную, готовую, там приготовьте нам. И пошли ученики его, и пришли в город, нашли, как сказал им, приготовили Пасху. Когда настал вечер, он приходит с 12. Вот давайте досюль спочатку. Нам треба крыху поглядеть, конечно, тут усі не могу познаходить, нам треба поглядеть про это проядение Пасхи. Ну, давайте можем... Ну, давайте сходу. Давайте сход 29.2. Ну там только это... Ну, давайте, ладно, с этого начнем. І самі перші історії 20 лепші 20-12. Книга Сходу 12. І от здесь там это 15 верша. В те дни ешьте пресный хлеб. С самого первого дня уничтожьте квасное в домах ваших. Ибо кто будет есть квасное с первого дня до 7 дня, душа истреблена будет из среды Израиля. Ну, это вот про пресноки, так? Там это слово, якое Марк уживає,
гэтае азімос. Яно, ну, в прынцыпе, азначае не заквашаны, але таксама яшчэ вот гэтае такое другое значэнне чысты, не папсаваны, не замутнёны. Значит, адкуль бярэцца гэтая гісторыя? Чаму трэба есці хлеб? І ягня таксама закалваюць. Гэта гісторыя ідзе ад выхаду з Егіпту. Гэта сэнс гэтага свята, галоўны сэнс свята Пасхі, гэта свята выхаду з Егіпту. Калі, вот 12 раздзел Сыходу, там, калі ізраільцяне ўжо, як было паводле Бога, падрыхтаваныя да выхаду, перад самай апошняй пакараннем егіпецкім, перад забойствам усіх першародных у людзей жывых, Бог загадывае ізраільцянам принести вапыяроты ягня и помазать его, помазать зверы крывёю, каб гэтыя зверы были обминутыя. Потом эта история рассказывается по-іншаму ў другазаконні, але гісторыя складаецца з розных частак. Тое, што і стоячы трэба есці, гэтае ягня з'ядаць там на адзін, браць, згатаваць так, каб яно было з'едзенае, з горкімі зёлкамі, і хлеб павінен быць толькі не дрожжавы, толькі вот такі, толькі праснакі. І некалькі разоў паўтараецца, што гэта будзеце рабіць на ўспамін. Ну і па сутнасці гэта вось цэнтральны момант гэтага свята. Гэта першы святар у храме забівае ягня падрыхтаваныя, і з гэтага пачынаецца само святкаванне. Таму хата па хатах таксама гэта ўсё забіваецца, святкуецца, і потым 7 дзён есца толькі гэта не дрожжавы хлеб, маца. По-єврайську маца, мацот, это уже калі праснакі множным лекам, маца, это жаночага. Гэтыя мацот все ядуцца цягам 7 дзён. Вот тое, што зараз тут Мара гаворыць, ён як бы месцамі мяняе гэтыя падзеі. Потому што вот тут вот она там уже штосьці адбылося, вот цяпер кажа, дзе ты хочаш есці Пасху. Але есці Пасху, это вот па сутнасці вот гэтая ягня з этими горкими зёлками и хлебом недрожжевым. Это как бы основная адзнака гэтага свята, так? Вот гэта вот вячэра адмысловая, якая до гэтага часу трымаецца. Вот мы зараз эту историю прочитали с вами. Вот як вы на яе адрэагавалі? Вот мы, одну рэч мы казалі, што яна абсолютно параллельная гісторыя са словом. Что, ну это мы казали уже, так, что это вот просто, это дубль 2 повторяется. Але розница. Глядите, який був загад на осла. Вот будет осляня привязанная, адвяжите, коли скажут, что вы робите, скажите, я он и господар, я его патрону. Кириос. То есть, то про себя говорка, то говорка про господара гэтага осла. То есть мы разумеем, что Иисус не мог быть господаром гэтага осла. Там было слово Господа. Кириос. Оно означает, это ее слово. Это и Господ, Уладар, Господар, Баал. Да? Грецкое слово Кириос персидского походжения от короля персидского Кира. Але у грецкой мове оно было гэтае значение. Господара, Уладара. Грецкая мова, як пам'ятаємо, переклала словом Кириос, переклала Септуагінта, переклала Яхве. Але і тому, коли ви по-грецьку говорите Кириос, це надто шматзначно. Это може бути Яхве, ім'я Бога, это може бути господар дома. Это може бути господар осла. Вот як у нас було у той історії, так, в 11 розділі, это господар осла. А белорусское слово «керовник» тоже? Керовник от керунку. Керовать. Херовать – это иметь керунок. Да. Хотя, конечно, подобно. Тут уж горячить не будешь. А у этой истории
То есть вот глядите, вот, и вот теперь вот паспрабуйце зноў гэта вот візуалізуйце. Вот вы ведаеце, што адбывалася, вы ведаеце, адкуль Ісус прыйшоў, ведаеце, з кім ён прыйшоў. Вы ведаеце, вот там гэтае Бетанія, Віфагія, так? Гэтыя некія гэтыя мястэчкі. У Бетаніі ён туды-сюды з Бетаніі ходзіць, у Бетанію назад прыходзіць, нават мы побачылі, што тут ёсць Сымон Пракажоны. Ладно, ёсць Сымон Пракажоны. Адкуль Ісус ведаў пра асла? А вот зараз што адбываецца в гэтай гісторыі? Як ім гаворыць, вы пойдзеце, сустрэнеце чалавека, які нясе з ван вады, пойдзеце за ім, ён прывядзе, паглядзіце як. Што это такое? Больш за тое, ён гаворыць, куды ён вас прывядзе, як яно выглядае, і што вы яму скажаце. Вот, прачытайце яшчэ раз. Як вы... Там чужие люди спытаюцца раптам, что-то вы асляня забираете. Гаспадар его на яго хоча. А тут что вы скажете? Ну, думаю, уже все. Ну, и покой уже подрыхтованы, засланы, готовы. И далей? Да, тоже правда. Нібыта чакалі. Покой подрыхтованы. Хто подрыхтовал? Звяжыце зараз это всей этой гісторыі разам. Як мае быць. Гэта не тое, як мае быць. Бачыце, там, это так, як мае быць добра, але глядзіце, там, як, вот, што мусіць адбыцца, там людзі не разумеюць, што яны робяць тое, што мусіць адбыцца. То есть жанчына робіць яго Христом у смерці. Юда яго выдае на ахвяру, маючы на увазе, магчыма, нешта іншае, да? Это зусім не тыя рэчы. А тут, паглядзіце, падрабязна. Прычым там не просто там покой, там верхні покой. Верхні покой, падрыхтаваны, гатовы. Сустрэне чалавек. Што это за пророцтво? Так и человек необыяковый. Обычно же женщины носят воду. Воду носят жанчыны. А то мужчина. Мужчины носят воду не у збанах, а у мяхах. Но это, знаю, тоже такие подрабязности Марк, это мог, правда, проигнорировать. У храм. Мужчины носят воду у храм. У храм вот, и водоноши мужчины. У хаты водоноши жанчыны. Значит, тое, што вы сустрэнеце мужчыну, так, які нясе ваду, он идет в храм. Гэта будзе асацыяцыя з ваданошай храмам. То есть некая сувязь з храмам. Далей, што мы яшчэ маем? Вам не зазвенели звоночки на гаспадар дому? А здесь написано, он несущий кувшин воды. А далей? Скажите, я вас прошу, как вы прочитали, скажите, что скажите? И скажите. Учитель пытается, где святлица, у якой споживать ему Пасху с вучнями моими. Ага. Что это? Вот, а теперь уявите себе, коли вот вы абсолютно ничего не ведаете, уявите себе эту ситуацию. Яны сустракают человека и говорят, где святлица? Якой наставник хочет с вучнями своими. Нет, так они ж не у человека, они идут за ним, и он их приводит в какой-то дом. Ну да. Ну, а потом у господара пытаются. Скажите господару. Тут пароль, я не могу говорить. Тут есть, глядите, возникает господар дома, той, кто нес, мог быть господар, мог быть не господар. Ну, скажите господару дома. Это мог господар привести, мог не господар, так? Але приводить его до господара дома. Якого треба зв'язати, капот не Якого оборвати. треба зв'язати, який повинен нести за им, який не може выбелить, и так далее, и так далее, и так далее. То есть персонаж у нас окресленный шматкроць у нашем Евангелии. Это той самый персонаж, той самый. И когда мы зараз гэтую историю связываем за слом, у нас будет питание, чей это был осел. У нас просто их бы питание, значит, глядите. Калі перад перамяненнем яму дазволена ісці следам, пасля перамянення мы будзем бачыць гэтыя там засушаныя смоквы, так? То есть здесь будуць гэтыя знакі на яго. І ён цяпер рыхтуе, робіць все
от, ну, делікатна, знову так, от, каб воно не кидалося в очі, робить усе, каб выслать галинками и вопратками людей эту дорогу на смерть. То есть он вот зараз, и он не просто не заминае, он сприяе. То есть он вот менавіта гэтую дорогу з гары перамянення на гору Голготу выстилае Иисусу максимально ровная. И поглядите, так як на перамяненне адносіны усталяваліся, Иисус и каже его навучник: «Гей, ты, наставник каже, где мы будем есть Пасху?» Так? То есть командный тон. Его никто ни про что не просит. Ему кажут: давай, показывай. И он покажет, а уже все подрихтовано, все на месте, все идеально. Вот таких это, и он идет таким вспомогальным персонажем тут, и он у нас повстане еще раз. Якраз з юдової сапожності, з юдової історії. Махчимо ви їх познаєте, махчимо не познаєте. Зараз побачите. Побачили, що відбувається, так? І чому Ісус це ведає, і чому Ісус так подробязно про це говорить. І знову таки, і ви бачите сувязь з храмом. От простое, що мужчина водоноша, так? Що це некий храмовий служка. Чому, скажем, коли, наприклад, уявіть собі шатана при храмі, без проблем. Ісус там, коли Ісус перекулює все у храмі, він менавіта з гэтым і змагається, з тими, хто не тому служить, що не то робить. Значить, якби, ну, як сказати, знову шпіонський термін, проникнення шатанових сил у храм ми бачили, і він їх перекулює. І от зараз все гладко подрихтовано. Осел потребный, осел стоит. Хочешь въехать, як король на осле, езжай. Хочешь, как у тебя все было без проблем, на тебе все без проблем. Все, что рыхтует дорогу на смерть, все выложено. И подрихтованы верхний покой, снова таки, да. Далей. То есть, что яны там... Ладно, мы пропустим, там еще на Сибирской Библии так само есть отсылки на то, что это целком могут быть храмовые ассоциации. Ну, просто я хочу уже худшие, как мы тут весь этот ковалок скончили. Вот далее, что нам важно, вот этот ковалок, значит, мы пропустим юдовый ковалок, так? И давайте далее, после юдового ковалку. Вот от 22, 25 верши. Прочитайте, Королевского. И коли яны ели, Иисус взял хлеб и, благословивши, поламал, и дал им, и говорит: берите, ешьте, это есть тело мое. И взявши келих, подяку складаючи, дал им, и пили из его все. И говорит им: это есть кровь моя нового заповету, якая за многих проливается. Заправду кажу вам, не буду пить уже с этого плода виноградного аж до того дня, коли буду пить новое в Владарстве Божьем. Так само вот, сама ситуація вельми дивна, але частково ми її вже бачили. Ми бачили кормлення хлібами, пам'ятаємо, ми про це з вами вже так само казали. Коли Ісус раптом робить хлібу стільки, що їм достатково на 1000 людей, і тепер хліби знову приходять, і він говорить, що ці хліби – це моє тіло. Значить, ця історія завершає історію з хлібами. І по великим рахунку тлумачить історію з хлібами, дві історії з кормленням. Чим він їх кормить, так? Що це за кормлення? Це зрозуміло. Тут додається кров заповіту. Кров заповіту – це як він говорить, вона проливається за многих, гэта він вживає те саме слово, яке він вживав на жінку з кровотечею. Таке тече, так, льється.
за многие. Это так само такая вот история. Давайте поглядим вот это вопрос с кровью. Давайте вот Сихот, вот это вельми важные будут кавалки. Сихот 24:8. И взял Моисей крови и окропил народ, говоря: вот кровь завета, который Господь заключил с вами о всех словах всех. Угу. Кров заповету. Давайте вот зараз хутенько ще Захара 9:11. А чтобы тебя ради крови завета твоего я освобожу узников твоих из рва, в котором нет воды. Угу. Вот снова кров заповету. Левит, так само, Левит 17, 11 и 14. Потому что душа тела в крови, и я назначил вам для жертвенника, чтобы очищать души ваши, ибо кровь сия душу очищает. Ибо душа всякого тела есть кровь его, она душа его, поэтому я сказал сынам Израилевым: не ешьте крови ни из какого тела, потому что душа всякого тела есть кровь. Вот глядите, вот это вот окропление кров'ю заповіту, ми бачимо це в традиції, це робить Моїсей найперше. Ісус зараз що говорить? Что моя кровь, вот это вино, это моя кровь заповету. Значит, он связывая себя с Моисеем, только что тут вот знову вчить такое вот вельми моцное ствердження, але вчить знову вельми тихо і знову у этих субтонах, що кров, якою Моисей окропляє кров заповету, это кров Ісуса. Вот это кров моя заповету. Потому что кров заповету это стандартная фраза. Даже это кров моя заповету. То есть вот ён знов, что? Там много, так. Угу. То есть ён знов, что робить, он переигрывая, переписывая, переробляет, добудовывая Моисея. Проливаючи эту кров за многих. И вот тут вот это отдаючи тело, отдаючи кров, вот это снова вот самое вразное ствердження ахвярності. Вот якої ахвярності? Мы это звяжем все разом потом, коли с барабом будем связываться, так? То есть что это за ахвярность? Мы про это уже с вами казали. И далее вот как раз знову глядите, вот такая типовая марковая ситуация. И он каже, вот, каже Ісус, що ви всі зневіритесь во мне в ту ніч, так, 27 вірш. І то, 26 вірш. «Яны заспівавши, пошли на Оливную гору». У них, не глядячи на все сказане, на все зроблене, у них все ж таки настрой святочний, влучний. Яны за спевами, это может быть так само традиція співання тієї гімну після їжі. Вот и они все равно в святочном настрое идут на эту гору. Иисус им только что сказал про ахвяру, только что сказал, что один из вас выдаст меня, и они спевают, и покуль они спевают, и он им каже, что вы все зневеритесь, что вы все вот тут вот можно сказать, что кинете меня, так, и вот поражу пастора, и рассеются овечки. Про овечек и пастора мы так само с вами уже много глядели, можем, коли хочете еще раз поглядеть. Потому что это так само такая вот это так само цитата. Ну хотя бы одну давайте. Вот Захара 13:7 можно глянуть. «О меч, поднимися на пастора моего и на близкого моего, каже Господь Саваоф, покараю пастора, рассеются овечки, и я оберну руку мою на малых». Вот тут важно тут так само, что это меч повстає, так? Який потім у нас
повстання. Тут випливає потрібний на меч. Майте на увазі, що те, що він говорить, що ви зробите, у 27 вірші, він каже знову для те скандалізм. Той саме де слово живе. Ми можемо його там перекласти і зневіритись, ми його шмат разів читаємо. Видите, коли неодноразово це було, так? І потім у 28 вірші він говорить, після того, як у вас перекладено? Воскресенье у вас, так? Нема у нас, конечно, воскресенье, это было бы абсолютно дико тут звучало. І його тут нема. Тут іде від того самого слова Єгейро повстать. Якої у нас, згадайте, хто у нас повставав, коли у нас було Єгейро? Ті, хто хворий, у нас був паралітик, якому він першому сказав повстань, і він повстав. Дочка Яїра, безумовно, 12-годовая. Сухорукому він так само казав. І опошній раз, от зовсім недавно, Бартимею. Гэта все, коли було сказано повстання. Головне повстання у нас були у паралітика і у дочки Яїра, які були як померлими. Потім, пам'ятаєте, у нас був як померлий той хлопчик-епілептик, після горя, якого батько сказав віру, Господи, поможи моєму невірному. Він зараз каже, коли повстало, тому яны на гэта ніякої реакції нема. Тобто те, що він говорить, ну це мало коли він повстане, так? Це мало що це може значити. Це 14:28. Це 14:28, конечно. Тому глядите. Коли б раптом він сказав після моєго там воскрешення, це був би шок повний. Він ніякого шоку не робить. Він казав, повстань тим, хто був або при смерті, або зовсім хворий лежачий, і не повставали. І от він зараз каже, коли я повстану, що він має на увазі? Тому воно проходить спокійно. Тобто це знову, це вже переклади, это традиція робить святого воскрешення. Ісус про воскрешення нічого не говорить, Він говорить про повстання, якое у нас уже проходило. Тобто це якби нормальне, безумовно, що це цуд, але цуд, ми вже бачили таке цуд. Він каже, повстану і каже, опереджу вас у Галілеї. От це опередження у Галілеї нам говорить, знов-таки, ясно про те, що це завершення Євангелія у нас чужое, так? Доставлене зовсім не отсюда. Бо про запередження у Галілеї потім скаже юнак у пустой могилі. Повторить цю фразу, так? Але от зараз він просто це говорить. І Петр у нас повстає, так? От Петр починає конкретно перечити. От каже, коли всі зневіруються, коли всі скандалізують, то я ні. Я буду вельми добре. І він йому каже, коли двойчі пропіє півень, бо тут ми побачили, що тут півні, так? Півні, світанок. Це так само, це греко-римська традиція починати день від світанок від других півнів. Не першая певня, а менавіта другие, не третья, не четвертая, не першая, а менавіта другие певні. Це початок нового дня. І він Петру каже, двойчі півень запіє. Значить, двойчі півень запіє, значить, менавіта, от почнеться новий день, і ти поспієш тройчі одрекшися від неї. Ну, і от ми вже много вельми казали про эту історію Гециманську, він знову бере з собою тих самих трьох Петра, Якуба і Яна. Це третій раз, коли ця тройка повстає, ну і плюс четвертий раз, 13 розділ, коли ще Андрей сидів. Значить, пам'ятаємо, у воскресіння, по узняття з померлих дочки Яїра він брав Петра, Якуба і Яна. На переміненні він бере Петра, Якуба і Яна. І от зараз він знову бере Петра, Якуба і Яна. Знову це самое внутреннее коло учня. І от поглядите, як у этой історії перекулюється історія перемінення. От поглядите, що ви тут бачите.
Близкое. Яны, ну там нет, яны спяць. Яны не разумеюць, што адбываецца. Яны не з ім. Але там, на перамяненні, яны бачаць яго у максімальнай славе. Яны бачаць яго, ты не разумееш, што адбываецца. Яны там пабачылі Ілью з Масеем, што там уже было, то мы не ведаем, але яны бачаць Ілью з Масеем, яны чуюць голас з неба. А тут яны што от адразу на пачатку Ісус пачынае вельмі моцна сумаваць. І зноў-такі он цытуе Пісанне і гаворачы пра свой смутак. Ён гаворыць, што вельмі моцна засумаваў аж да смерці. Да? І вот тады яны адчулі, што ім добра, і давайце пабудуем гэтыя намёцікі. Пусть ім засталося нічога не разумеючы. Тут яны проста, калі у яго максімальная напруга, згадайце, што ў Яна яшчэ якая дэталь, што ў яго кроўная ўбе выступіла, открывала. Такая напруга ў яго. У гэтым часе. Марка гэтага няма. Але у Ісуса максімальная напруга, там не было напругі. Там было сапраўды высвятленне і стаўленне на месца, расстаўлянне ўсёй касмічнай іерархіі. Тут у яго велізарная напруга. І яны абсалютна гэтай напругі не адчуваюць настолькі, што яны засынаюць. Яны проста спяць. Але гісторыю мы бачым, што гісторыя выразна паралельная. І паглядзіце, як ён кажа Петру. Он яго тут называе Сымонам, адзін раз на ўсё Евангелие, он яго ніколі не называў Сымонам. Он яго тут называе Сымонам, і чаму ён яго тут называе Сымонам? Шимон ад Шама чуць. Пра гэта ўжо казалі. І вот тут якраз, таму што само слово Сымон, яно азначае той, хто чуе. Альбо чувае. Той, хто якраз чувае, не спіць. І вот ён яму кажа, Сымоне. Не мог паспаць 1 гадзіны. І не просто гадзіну. Вот паглядзіце, як тут у некалькі этапаў паўтараецца гэтая малітва. Што Ісус гаворыць? Як вы паглядзіце, як Ісус моліцца? Слава Отче, Максима Табе, пронеси чару в эту имени, але ничего я хочу, а чего ты. Значит, Абба Отче мы уже с вами казали, так? В принципе, оно нам не потребное для сюжету. Нам достатково было бы чагосьці одного. Батька. Абба это такое змягчение имени. И оно нам потребное для того, как связать там Бара, там Аббу, а там Барабу. Так? Абба Отче. Він каже, потому что Абба это не напрост Отче. Это будет не отец, но не батька, а хутчэй кшталту тата. То есть якраз слово в этой ситуации дзіўнае. Вот грецкое слово, якое он дае, это апатер, но все в порядке. А Абба такое слово, трошку дзіўнае. Аб было бы нормально. Вот. Значит, первое, что он хочет, он только что дал им эту чару, сказавши, это пейте з яе, это кроў моя. Пейте, кроў, заповету. А теперь, каже, пронеси эту чару мимо меня. Значит, вот это розница в этих чарах, але лексика тая самая. Ён нам дае чару крыві, каб яны пілі, і сам не хоча, сваю чару не хоча піць. Так? Сваю чару, каже, калі можна, то обнеси мимо мяне. То есть вот это вот вы адчуваеце эту велізарную напругу. Знаете, мы тут знову это пропустим. Далее что он говорит? Знову дышаў, молился, сказавши тое самое. Да? Вот, и приходит третий раз. Да? И вот и третий раз каже, что вы еще все спіцё и отпочиваете. И каже, пришла година. Тут слово ора. Орос. Тут не кайрус, а орос. Да? Пришла година, там не час сповнився, пришла это вельми
па часе канкрэтна. І вот ён казаў, ніхто не ведае гадзіны. Вот памятаеце, і вот тут вот зараз вот гэта вот вельмі важнае слово, потому что ён, калі ён кажа ніхто не ведае, ён мае на ўвазе ніхто не ведае. Калі гэта будзе. У сэнсе ён сам не ведае. Вот цяпер ён ведае. Вот калі на перамяненні ён уведаў вот эту змену курса, вот тут вот цяпер з гэтай напружанай, вельмі напружанай малітве ён ведае, што гадзіна прыйшла. Все, чара прыйшла яму в руки. Зноў-такі будзе тое, што мае адбыцца. І вот і таму ён іх будзе, уже кажучы, уже ведаючы, што больш не трэба рабіць іншых заходаў, ён уже все ведае. І вот у гэты момант, калі ён кажа, прыйшла гадзіна, ён ведае далей, што будзе з ім. З ім уже все, уже як бы вот все знакі дадзеныя. Знакаў больш шукаць не трэба, больш не трэба ніякіх запытаў рабіць, все вядома. Ну и вот и далее вот, глядите, то, что приходит Юда, и поглядите 47 верш. Один из тех, что стояли тут, достал меч, ударил раба Первосвященникова и отсек ему ухо. Это что такое? Причем тут это слова раб голос Первосвятого? Чим ён виноваты? Преподавательники процесс тому, что я не чую. Это в ухо вы шукаете, так? Может так быть. Первосвященника. Может быть. Вот. А может быть, что, чему? Вот яны з ім стаяць, хтось з мячом з іх, так? Яны не кидаюцца абараняць Ісуса мячамі. Яны не кидаюцца вот просто в бойку. А просто вот конкретно побачыў гэтага конкретного человека и отсек ему в ухо. Кого он побачыў? А чему вы его познаете? И он, вот это вот та самая вода, якую нес, храмовую воду он нес. И это вот, скажем, что бачит Иисус, и что бачит те, кто съел. И они только что бачили, что яны у его ели, у хаті. И он был господаром ихнего дома, а теперь он приходит с ворогами. Вот что яны побачили? Яны побачили здраду. Яны побачили, что он человек, что они ж не кинулися на Юду, например, Юду забивать, так? И они кинулись вон на конкретного раба Первосвятора. Откуда они ведают, что он раб Первосвятора? Просто, что он с Первосвятором идут. Первосвятар, они не капранутые. У такие строи, что они познавальные, что они с дома Первосвятарского, так? И они его познали. И вот хтось познавший его, вот кшталту ахтыгав, так? Здрадник ты. Напал на его, не нападаючи больше ни на кого. Вот это вот это так само, вот это можем опошнить, одно з опошних это з'явлення. Вот, и вот коли бы всех этой истории осла, этой смоковницы, господара дома с водоноса и вот эту слугу звяжете разом, вы тоді бачите, что это один образ. Вот это зрозуміло, так? Добре. Тоді от каже, як на розбойника вийшли на мені, ми вже бачили розбойника. Так? І розбойники, може, так само про це з вами казали, тому не будемо вертатися. Бажайте, то був отримлювати, що поцілував його тут не Юда, а поцілував його тут. Поцілував Юда. Поцілував Юда. Заради кого? Ну, тут совсем не видно связи. Я уже поплыл. Поплыли? Кто еще поплыл? Сам поплыл. Давайте, кто не поплыл, давайте разбираться. Юда пришел и привел за собой натовп. Это зрозумело. Это зрозумело. Юда его вельми любовно целує. И все, на этом роли Юды скончилась. Юды больше нема. Здравник же. Видавальщик, так. Видавальщик. Угу. Той, хто його
Юда пришел. Все. Юды больше нема. А там, вот, поглядите, как у нас вот этот персонаж, вот господар дома, и он завсюди десь тенью стоит. Потому что Юда его назвали. Юда пришел, Юда зробил. А там ничего не будет. Там вы пойдете за человеком с водой и скажете господару дома. Мы ведаем просто, что такое господар дома. То есть он не называется, и он николи не дейничает, и он николи не говорит что-то. Он не вот то, принаймні, то, что мы могли бы побачить и почуть. І он просто сярод, он у натовпі. Тим натовпі ворожим, який прийшов схопити Ісуса. Склавши руки на його, і не взяли його. Тобто накласти руки, це менавіта його схопити, арештувати. Вони його арештували. І сярод тих, хто арештовував, є раб першого святара, просто. У Яна це вельми цікаво, тому що Ян його ще каже, був раб першого святара, якого звали Малах. Он ще ім'я його не дає. Меліх, Малах, це значить король. У Марка це немає. Тобто Ян додає ту деталь, він ще ім'я йому дає. У Яна нема этого персонажа про усё Евангелие. Это только у Марка. И только у Марка вот эта тень постоянно стоит. Весь час, скрозь. У Яна этого нема, але у Яна этого раба першого святара зовут король. Ім'я ви не понимаете такое. То есть Ян знов-таки чує эту совість. Яке дає. У Матея і Луки этого нічого нема. У Луки там і не загадзя, это навіть хтось питається про м'ячі. Тобто вони як ведають, що там ці вооружали, там два м'ячі у їх, этого достатково. Тут ні про які м'ячі говорка не йде. Тут меч тільки в субтексті. В гипотексте меч иде у Захара про удар у пастора, да? Разбегутся овечки. Разобрались? С этим да. Мне треба, как никто из вас не плыл, как все были на месте, да? Потому что тут это правда складана. Это правда все вельми тонко. Все не на видовоку. Это все марковое получение, как вы сейчас пляці, да? Притым, поверьте мне, мы зауважаем так само и проговоры вели малую частку всего. Я думаю, что вы это так само уже зрозумели. 51-й, 52-й верши. Есть ли это сюжет у Матвея? А рыж есть во всех. Вот это 51-й. А это не. Прочитайте. Этих нема. Прочитайте. За первый, за другим. И один юнак, накинувший полотно на голое тело, и шел за ним. И юнаки хапают его. И он же, покинувший полотно, голый утек. Там не юнаки, воины. А у меня юнаки. Не. Был хлопец, так? Воины схопили его. А он же что-то так. И он же, покинувший полотно, голый утек. Это одна из самых загадковых историй в Евангелии Марка. Пам'ятаете, на самом початку мы читали это таемное Евангелие Марка. Там, где великая история про этого человека. Великая, подробязная история. Тут в этой истории немає. Мы бачим текст абсолютно продуманий. І, значить, коли у тим Євангелії це могли повставати персонажі які реальні, в этом мы бачим, що імена не даються. Імена даються тільки тоді, коли треба щось підкреслити. А так, ось, все працює на агульну тему, на агульну картину. І він у нас просто юнак, просто ось, що він робить? Він серед ночі, на свято, голий, обгорнутий тканину. То есть это абсолютно нереальная ситуация, немагчимая ситуация. Что тут только не придумляли. Придумляли, что это Марк. Сам себе. Між іншим, на конт жанчини з алеєм так само є таке меркування, що це авторка. Тому вона так не названа, і тому так много про її сказано. Є так само ця гіпотеза. Вот. Так что вот тут у нас один за одним в одном разделе должно два гипотетичные авторы Марка повстаються, які за ці часи інтерпретації проговорювалися. І «Жанчина з алеєм», як авторка Євангелія Марка, і вот этот юнак, як автор Євангелія Марка.
гэтага юнака нам гэта вельмі важны персонаж. Вот это вельмі важны эпізод, тому што это таксама будзе Гізара Шава, калі розныя эпізоды с одним словом вяжуцца ў адно штосьці. Значит, што в этом эпізодзе два моманты. Па-перше, это юнак, па-другое, у яго палатніна. Мы сустрэнем і палатніну, і юнака далей Евангелія. Дзе мы сустрэнем палатніну? Палатніна будзе вельмі канкрэтная, вельмі падрабязна расказаная. Так, якую Язэп з Арыматэі прыйдзе і дзесьці здабудзе ў той час, калі ніхто не працуе. Так? То есть палатніна у нас паўстане, і ў палатніну будзе загорнутае цела Ісуса, знятае з крыжа. А юнак дзе у нас паўстане? У магільні. А юнак будзе ў магільні, і прычым юнак будзе яшчэ не ў палатніне, але у белых строях. Белыя строі мы бачылі на перамяненні. Вот у нас 4 эпизоды. Значит, давайте мы зараз не будем это робить, давайте повторим задание. Так мы это задание на наступный раз. Это, вот возьмите это 51-52 верши и раскрутите из них весь сюжет. Значит, вот мы бачим, глядите, значит, юнак тягне за собою магільню, у якой сядзіць юнак, які у белых строях, які тягнуць за собой, пробачьте, тягнуть за собой перемянение, и у юнака палатніна, якая тягне за собой палатніну Язэпа Арыматэйскага, у якую загорнуты Ісус. Звяжыце разом гэты сюжет. Просто паспрабуйце их звязаць разом, потому что зараз мы гэтага рабіць не будзем. Вот. Переходим к питанию. Добре, давайте, значит, перейдем до питання, потому что мы не доробили 14 раздел. Нам треба будет наступный раз, 14, вот конец 14 и 15, но невеликий 15, он вельми насичений, вельми шмат подеевый, але коротенький. Тому мы его поспеем, зробити он меньше. Значит, наступный раз мы обов'язково мусим до конца 15 раздела дорасти и скончим это 14. Прочитайте вот уважливо, спробуйте знайти все сувязі. І вот гэтыя вот сувязі, вот гэтыя вот з гэтым юнаком спробуйте гэта раскрутить. Что атрымаецца, то атрымаецца, але зрабіце гэта. Вот мы сегодня мы с вами раскрутили это господара дома, так, вот мы это вот все потягнули так само, мы за этой нитки, мы тягнем за те нитки, якія на Марк повешивая, тягнем и разматываем. Вот потягните за гэтыя нитки. Ну, теперь давайте какие питання. Де вот мы тут зараз на сьогодні скончимо. У меня питання, вот, раздел применения, раздел 9. Так. Здесь 9.9. И когда они заходили с горы, загадал никому не казать, что бачили, покуль сын человечий не воскреснет из мертвых. Не повстане. Не повстане из мертвых. Так. Але бачите, там он каже сын чоловічий, про кого это говорка. Бачите, он там не говорить про себе. И он им говорить, он им про сына чоловічого раней казав. И коли он каже там, что сын чоловічий господар суботи, сын чоловічий там має право отпускать грехи. Он говорить про сына чоловічого, это может быть что завгодно. И он каже, покуль сын чоловічий не повстане. Ну таки, что здесь эсхатологичное это может быть. И тому яны на это не реагуют. А тут уже, вот теперь это ягоное предсказание своей смерти робится больше и больше сфокусованными. Какие тяжей и тяжей пропустить, тем не меньше они пропускаются. Скажем так, чем больше ясно он говорит, тем меньше его разумеют. Ну так? И питание на конт верша 28, 14-28. Але после повстания моего, так? Не воскресенье, я пережу вас у Галилеи. Так. То есть это есть. Після моєго повстання. Там он, і тут уже він каже «я». Не сын чоловічий, не невідомо що, а я.
Я паўстану, апярэжу Галілея. Ну, апярэдзіш і паўстанеш, ці мала што ён гаворыць. Зноў, чым больш дакладна ён гаворыць, тым менш яго разумение. Але тут на неразуменні тут нічога не акцентуецца. Просто няма рэакцыі ніякай. Ён сказаў. Ну, а нам як быць? Ну, ім, нам все ключи ж даются постоянно. Нам постоянно даются такие ключи. Жизнь без ключов, и все по голове. Добре. Добре, ще питання. Даруйте, ось ще можна вернутися в этот 9 розділ, там мене потім одразу питають, а що це значить воскреснуть? Так. Значить, в оригіналі, що це значить повстати з мертвих, так? Чому розність повстання і воскрешення? Нічим. Просто повстання, это вы спали, вы повстали. Вы устали с ложка. Вы тоже з мертвых. Ну да. Там со сна, тут с мертвых, але это та самая речь. Просто воскрешение, ну, чему бентежить, потому что от корня, ну, крыш, там, якби покріп російську, і, мовляв, його ще не розпяли, а він вже воскресає. У воскрешення у нас у Яремы вельмі вялікае такое экспозе на воскрешение, яно распораз у нас ідзе, калі менавіта мертвые, вот полеглые там на поле збираюцца, не были мертвые, они повстают, они робятся живыми. Калі мертвые, робятся живыми. У нас про мертвых и воскрешение у нас гаворка была у той адзінай ситуации, когда Иисус ставит под сумнеў чыюсьці веру. Да? Вот, калі садукеи не вераць у воскрешение, начинают там про жонку с 7 мужами ему рассказывать. И он тады гаворыць про вот это некий зусім іншы свет, там, где не женятся, замуж не идут, и там, где просто вот іншы стан. Гаворыць про некую іншы план рэчаіснасці, так бы мовіць, які звязаны з воскрешеннем. У самім тэксце, калі тое, што ён робіць з людзямі, вот ён ляжаў, ён стаў. Ён спаў, ён паўстаў. Ён быў у ложку, ён паўстаў. І вот он кажа, калі я паўстану, я перажу вас у Галілеі. І то, што яны гэта могуць пачуць зноў-такі в нейкі момант, калі я вот з нейкай прычыны буду лежачы, буду паўстану. Яно не абавязкова, але пры гэтым яно цалкам можа быць як на сон, так і на смерць, яно можа гучаць, гэтае паўстанне. Можа, а можа і не гучаць. Таму яно вот тут для Марка гэта важна, вот, каб нічога не было сказана, нейкіх плакатаў не пісаць. Таму што плакаты не гавораць пра вот гэту сапраўдную складаную рэчаіснасць. І он гаворыць все вот гэтымі тонкімі энергіямі. Таму што яно можа так, можа не так. Вот як той самы хлопчык, вот той эпілептык з гары, так? Калі пасля перамянення, што многія казалі, што ён памёр. А памёр ён, не памёр ён, можа памёр, можа не памёр. Але нема такого, што і пра дзяўчынку, пра гэту дачку Яіра, так? Яна памерла. А Ісус кажа, она не памерла, она спіць. Яны з яго смяюцца, таму што все бачаць, што она памерла. Але Марк дае вот гэты адкат, вот, каб мы не бачылі, каб нам не падалося, што сапраўды, што ён сапраўды ўваскрасіў памёрлага. Ён сапраўды ўваскрасіў памёрлага. Але людзі гэтага не бачаць, яны не павінны гэта бачыць. Таму ім даецца магчымасць гэтага змякчэння. Некаторыя казалі, што памёр, некаторыя не казалі. Пра тую дзяўчынку сказалі, яна памерла. Он кажа, она не памерла, она спіць, і все смяюцца. Так, то есть вот такое вот, каб яно не было адназначным, таму што яно сапраўды неадназначна. І вот гэтая неадназначнасць, это вот тое, што і робіць Марка такім складаным, што ён нічога не гаворыць адназначна. А калі ён гаворыць адназначна, калі ён, бачыце, адназначна, это будзе ў кантэксце, калі ён на вадзе, на моры кажа «эго і імі», ён гаворыць адназначна. Але яно гучыць, як гэта я, не бойцеся. І ён это «эго і імі», вот вы ж не прапусціце, ён это паўторыць вельмі хутка, зноў-такі вот на пытанне першай святара. Ён зноў скажа «эго і імі». Ён зноў скажа гэту боскую формулу. І гэта ён гаворыць адназначна, але калі ён гаворыць адназначна, тады неадназначны кантэкст. А калі кантэкст нібыта ясны, тады штосьці ўсё роўна будзе заблытана, таму што няма нічога такога, каб яно просто было вось гэтым белым альбо чорным. Няма ў Марка такога. У яго ўсё
Все сапраўды вот як з розных пластоў рэчаіснасці сабраныя разам. І Ісус бачыць одну карціну, вучні другую карціну, назіральнікі третью карціну, а аўтар дае згодную карціну. І чытачы павінны пабачыць эту згодную карціну. А ўжо хто бачыць, той бачыць, хто не бачыць, той не бачыць. Да? То есть вот тут это все, у Марка заўсёды все ускладненное. Вот, и тому вот это вот вельми важливо, это 14, 15, 16 так само прочитайте. 16, ну 16, зрештою, так, ну можете нам могу покидать. Нам, поглядите, 16 нам потребны только докуль. До 8 верша включно. Все. Значит, вот мы 9 верша мы далее не читаем. То есть мы читаем только Марка. Значит, мы читаем 14, 15 и 16 раздел 8 вершей. Вот вы их уважливо прочитайте, попробуйте все связать разом. И ну и потом не забудьте, что у вас это задание трудно зробити. Кто не зробив, зробите. Можно еще на локальную неоднозначность? И можно неоднозначно также неоднозначно глядеть на персонаж Шатана. И, користаючись уже такой нравною, конечно, больш поздней формулировкой ділка, что я частка той силы, яка заўсёды хоче зла, але творить добро по факте. Могут быть вот тут такие неоднозначности. То, что он неоднозначно, это выразно. Бо мы бачим, что все, что он робит то, что мусить быть зроблено. Ну, апроч там таких забавок, як засохле древо, да? Там такая дивная речь. А так вот, коли з самого початку, де Шатан його вправовує, він одразу окреслюється. Далі його, ми бачили, що його Ісус уговорку весь час включає, не автор. А у автора він гучить надзвичай редко, так? А він весь час от ненавидно тенем стоїть. І він, худший, а не добрий, а не кепський. Але він той моцний, якого треба зв'язати, обрабовать. И вот это то, так само, чем занимается Иисус, он вывязывая и рабуя. Вот это спресс про свое Евангелие. Але сказать, что он вот, он, правда, он оппозиция Иисусу. Але что он зібровить, он его худший веде по этому шляху. Потому что он власне, он ему ніяких шкоди не чинить. Але веде его на той шлях, где ему будут чинить ту шкоду. Але знов-таки та шкода, яка потрібна тому, що вона повинна бути зроблена. Тому він абсолютно неоднозначний. Як і Юда неоднозначний, Шатан неоднозначний. Вони всі тут неоднозначні. Петр абсолютно неоднозначний. От Петр, вот ви уважливо прочитаєте про Петра, от якраз от на ньому спинилися, що буде з Петром, так? От що Петр робить у виніку. Спробуйте вот так само вот за Петра зачепившись, поглядеть, вот вы, по сутности вот все, вот весь образ учня по устанию вот Петре. Кому он там супротстоит, вот кому он, оппозиция кому, якому персонажу дали. Вот поглядите это все. Вот. И мы тогда, нам треба это все завершить. У нас только две встречи застались, нам треба завершить и подсумовать. Вот. Ага. А еще покажите 13-14. Коли уважите Аиду спустошения, которая повстала там, где не надо быть, кто читает, разумеет. Это на просто спосылки. Так, і ось цікаво, що тут уживається читає, так? Завсюди слухаєте, шуваєте, а ось тут чомусь не... Так, тут хто читає, бо ми читаємо Писання. Так. І він говорить про Писання, він цитує Писання, значить, коли ви читаєте Писання, ви повинні зрозуміти от на цю ситуацію. А спосилка у Даніеля, это на яку тут такі... Ой, ну я зараз вам, треба поглядеть. Ну, это там все конкретно, там, в принципе, 13 раздел, он весь вельми добре розписаний. Это, який вірш ви хочете? 14. Зараз я покажу, може я вам його сходу скажу, може сходу не скажу. Может, у меня тут все по Макшилисе я расписала. 14, так? Ну да. Данила 9:7, 12:11, Роду 19:7, Федота Занепаду, это очень конкретные слова. Это, значит, глядите, это Михей 3:12, Ярема 26:6-18. Можно не скажу.
працаваць у вас, каб вас Я То есть это, он казал на сапрагі про писание. так. А ён весь час цытуе пісанне. Толькі што ў яго пераважна цытаты схаваныя, а часам вот як тут, хто чытае, хай разумее, гэта ясна, што цытата. Вот там часам, вот тут вот мы это пропустили, тому он кажа, як хай вспомніце, што напісана. Калі прынясі, калі вот в прадказаннях на свой свет, скажа, як напісана, там мы не можем вогуле знайсці, куды ён, што ён цытуе. Хай вспомніце пісанне, он кажа, хай вспомніце пісанне. Это хіба што вогуле пісанне, прынцыпе пісання, але гэта не спасылка канкрэтная, не адсылка. А вот там у 13 раздзеле там канкрэтная адсылка, это канкрэтны тэкст.